Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вамі Вольга Старасціна і навіны з будучыні. Чыноўнік прагаварыўся. Лукашенко паправіў. Для показа будет готов. Ну, не для показа. Боскі штучны інтэлект. Папа Рымскі ухваліў. Інструмент пачынае пераўзыходзіць мэту. Лукашенко рэкламуе прадукт, якога сам не стаў бы есці. Едва ли не самый желанный сувенир из Беларуси. Вочы разбягаюцца. З новай тэхналогіі прадаць ці набыць кватэру будзе лягчэй. Трэба ўсяго 20 хадоў, каб сабраць кубік Рубіка. Адзначаем юбілей самай папулярнай галаваломкі ў свеце. Кубік – гэта інструмент для мыслення. Пра чысціню вуліцаў задбае робасабака. Никто и окурок не бросит. Спадарства засталося 2 месяцы пацярпець. Пасля выбараў так часта актыўнага і клапатлівага Лукашэнку мы не пабачым. Пасля элегантнай перамогі ўжо не будзе патрэбы паказвацца электарату, ды і сілаў на гэта не будзе. Что же за всем этим будет? А будет январь. А пакуль што працягваецца парад паказухі. Як вялікае дасягненне дзяржаўнага значэння падаецца ўсё, нават звычайны гарадскі парк. Примите этот букет. Вы гэта бачыце? Парк для менчукоў, але без менчукоў. Пры ўваходзе ёсць чыноўнікі, ёсць Лукашенко, але людзей няма. Главное, это парк для народа. Народный парк. Да, народный парк, хороший парк. Нават па такім добрым парку Лукашенко не змог прайсці. Вазілі правадыра аўтобусам і расказвалі яму, як адпачываюць беларусы, калі тут няма Лукашэнкі. Очень много детей. Здесь вот летом отбоя нет, и мамы с детьми, повзрослее дети. Сделали вот парковки. Перад выбарамі лукашысты хочуць паказаць усё, што ёсць і чаго яшчэ няма. Но должок у вас еще скачанный. Мотовелозавод. Да. Чыноўнік нават прагаварыўся, што галоўнае не вытворчасць, а паказуха. Для показа будет готов. Ну, не для показа. Устанавливают оборудование, наладка идет. Ну, давайте договоримся, чтобы их немножко подстегнем, чтобы они быстрее налаживали свое оборудование. Ну, и где-то к выборам народу подарим. Да. В январе месяце. Паводле законаў рынку прадпрыемства павінна працаваць, каб зарабляць. У Беларусі ж яно яшчэ і Лукашэнку мусіць піярыць. Ужо неўзабаве гэта адбудзецца на заводзе, дзе вырабляюць самыя гарачыя ў свеце аўтобусы, якія рэгулярна гараць на вуліцах расійскіх і беларускіх гарадоў. Завод по производству На автобусов. МАЗ-3000 автобусов. Будет январь, вы считаете? Да, я считаю. Дзеля справядлівасці скажам, што і Лукашенко піярыць айчыннае, напрыклад, зефір. Знаменитый бобруйский зефир едва ли не самый желанный сувенир из Беларуси. Больш за тое, сувенір ручнога вырабу. Яго вытворчасць не змянілася за 30 гадоў кіравання Лукашэнкі. Усё па-старому, уручную. Каждое утро в нашем заведении начинается одинаково. Это уже обычай, традиция. Я бы сказал, ритуал. Краіны свету пайшлі наперад, мадэрнізавалі вытворчасць, пераходзяць на 4-дзённы тыдзень працы, бо аўтаматызаваныя лініі вырабляюць прадукцыю хутчэй, дакладней і танней, а працаўнікі могуць больш часу адпачываць. У Беларусі ж, каб больш вырабляць, не тэхналогію дасканальваць, а працаўнікам у 2 змены па 8 гадзінаў, 5 дзён на тыдзень працаваць даводзіцца. И смотрите, они даже это делают не глядя. Даже сколько лет поработаете? 35. 72 тысячы гадзінаў свайго жыцця гэтая працаўніца спалучае палавінкі зефіра. Уручную даводзіцца і пакаваць салодкую прадукцыю. І зарабляць, адпаведна, мала. Такое прадпрыемства можа зарабіць шматкроць больш на экскурсіях. У 21 стагоддзі, калі працуюць робаты і развіваецца штучны інтэлект, ахвотных паглядзець на гэткую вытворчасць будзе багата. А ў Беларусі падобных музеяў лукашэнкаўскага застою застаецца нямала. Штучны інтэлект служыць цяпер у святая святых у Ватыкане. Папа Рымскі задаволены.
Новы праект з выкарыстаннем штучнага інтэлекту, створаны пры падтрыманні Майкрасофту, пагружае віртуальных наведнікаў Ватыканскага сабора святога Пятра ў атмасферу эпохі Рэнесансу. З дапамогай дронаў, камераў і лазераў сабралі 400 000 фатаграфій. На іх падставе штучны інтэлект і стварыў лічбавую копію сабору. Платформа, якая ўключае інтэрактыўны сайт і 2 выставы на падставе штучнага інтэлекту, дазваляе даследаваць архітэктурныя скарбы і прапануе розныя экскурсійныя праграмы. Правільнае і канструктыўнае выкарыстанне патэнцыялу штучнага інтэлекту, які несумненна карысны, але неадназначны, залежыць ад нас. Часам здаецца, што інструмент пачынае пераўзыходзіць мэту, якой павінен служыць. Гэта падобна на тое, калі рама становіцца важнейшаю за карціну. Таму мы павінны кіраваць тэхналогіяй, памятаючы, што яе прадукты добрыя не толькі, калі яны добра працуюць, але і перш за ўсё, калі яны дапамагаюць нам расці. Вось у чым мэта. Штучны інтэлект цяпер дапамагае і ў малітвах ды больш глыбокім разуменні Божага слова. Хрысціяне – гэта не нейкія іншапланетнікі ці людзі з сярэднявечча, а звычайныя людзі, якія карыстаюцца мабільнымі праграмамі. Таму мы не можам заставацца адзінай установай у грамадстве, што выкарыстоўвае гусінае пяро і чарніліцу. У Польшчы другі месяц паспяхова працуе нана-капліца, у якой з дапамогай адмысловай мабільнай праграмы кожны ахвочы можа зайсці ў любы час дня і ночы і атрымаць параду ад штучнага інтэлекту, спецыяльна настроенага для духоўнага падтрымання. Для нас найважнейшае на свеце вашае падтрыманне. Калі вы глядзіце нас на YouTube і для вас гэта бяспечна, то пастаўце нам, калі ласка, лайк. А памятаеце, у мінулым выданні я расказвала пра карціну «Штучны інтэлект. Бог», намаляваную робатам. Стала вядома, за колькі яе прадалі на аукцыёне. $1 мільён. Цяпер, як аказалася, не абавязкова ўмець маляваць, каб ствараць карціны і зарабляць мільёны. Галоўнае – мець робата. А лепш 2, каб другі ўмеў ідэальна прыбіраць. У Італіі распрацавалі унікальнага роба-сабаку, які дапамагае змагацца з глобальнай экалагічнай праблемай – цыгарэтнымі акуркамі. Чатырохногі робат выкарыстоўвае штучны інтэлект для выяўлення акуркаў на зямлі і з дапамогай пыласосаў на лапах збірае іх падчас руху. Робот Веро з'явіўся амаль з адчаю, калі бачыш, як людзі кідаюць акуркі на пляжах, у вузкіх завулках. І гэта месцы, куды ўборачная тэхніка не можа дабрацца. У цяжкадаступных месцах патрэбны іншы спосаб. Вэр абсталяваны камерай і алгарытмамі, якія дазваляюць яму вызначаць смецце, складаць маршрут і дакладна размяшчаць лапы, каб збіраць акуркі. Дарэчы, як папярэджвае беларускае міністэрства аховы здароўя, тытунёвыя адкіды небяспечныя для навакольнага асяроддзя, бо ўтрымліваюць больш за 7 000 таксічных хімічных рэчываў. А Міністэрства надзвычайных сітуацыяў просіць не кідаць акуркаў з гаўбцоў, бо тэмпература непатушнай часткі акурка вышэйшая за 400 градусаў і можа захоўвацца да 5 хвілінаў, чаго дастаткова, каб пачаўся пажар. Пакуль на захадзе ўдасканальваюць робатаў-прыбіральшчыкаў, у нас самаўдасканальваюцца дворнікі. Гэта, напрыклад, прыбірае лісце яшчэ да таго, як яно апала. Можа, неўзабаве і недапалкі проста з вуснаў курцоў выхопліваць пачнуць. Бадай у кожнай праграме я стараюся падзяліцца з вамі бізнес-ідэяй, якая не патрабуе вялікіх інвестыцыяў, але прыносіць і прыбытак, і задавальненне. Вось яшчэ адна гісторыя пра кнігі і агуркі. У Нью-Йорку на Манхэттане ёсць крама, у якой наведнікі могуць абмяняць старыя кнігі на слоікі хатніх марынаваных агуркоў. Ідэя адкрыць такую незвычайную краму з'явілася ў Лі Алтшулер падчас пандэміі каронавіруса, калі яна страціла працу. Бізнес-плану ў яе не было. Яна папросту спалучыла ў адным месцы тое, што любіць, і гэта прыйшлося да густу іншым людзям. Столькі людзей прыходзяць і кажуць мне: кнігі і марынады – мае 2 любімыя рэчы ў свеце. Як вы пра гэта дазналіся? Гэта шчаслівая выпадковасць. Наведнікі кажуць, што гэта больш, чым крама. Тут можна знайсці не толькі кніжныя скарбы, смачныя саленні, але і атрымаць асалоду ад атмасферы, фонавай музыкі і прыемных размоваў. У кагосьці спрацоўвае інтуіцыя, а іншыя, каб добра гандляваць, абапіраюцца на найноўшыя тэхналогіі. У Лондоне агенты нерухомасці выкарыстоўваюць тэхналогію адсочвання погляду, каб выявіць, на што пакупнікі звяртаюць увагу пры аглядзе дамоў. Аказалася, людзі канцэнтруюцца на другасных дэталях, такіх як дэкор ці нават харчы ў лядоўні. Насамрэч, ім трэба звяртаць увагу на такія рэчы, як муры, шукаць прыкметы кандэнсату ці вільгаці, глядзець на дымаход, электрыку, нават сігнал Wi-Fi.
Тэхналогія, распрацаваная кампаніяй Тобі, выкарыстоўвае камеры і святлаадбівальнікі, каб вызначыць дакладны кірунак погляду. Распрацоўнікі спадзяюцца, што іхнае вынаходніцтва палепшыць працэс куплі-продажу, дапамагаючы пакупнікам прымаць больш узважаныя рашэнні, а прадаўцам лепш прэзентаваць свой тавар. Я асабіста не ўпэўненая, што тэхналогія здолее зафіксаваць погляд пакупніка, які трапляе ў некаторыя беларускія кватэры. Вочы проста разбягаюцца ад раскошы дэкору і дарагіх дэталяў. У эру штучнага інтэлекту варта нагадаць пра дасягненні чалавечага розуму. У гэтым месяцы мы адзначаем 50-годдзе кубіка Рубіка. Дагэтуль самай папулярнай галаваломкі ў свеце. Спачатку кубік быў дапаможным сродкам для навучання студэнтаў матэматыцы, але неўзабаве стаўся сусветнай сенсацыяй. Іх прадалі больш за 500 мільёнаў. Стваральнік Эрне Рубік, стаўшы самым заможным чалавекам у Венгрыі, заснаваў фонд падтрымання маладых вынаходнікаў. Нашыя рукі часткова зрабілі нас людзьмі, таму што мы змаглі стварыць прылады і навучыліся імі карыстацца. У гэтым сэнсе кубік – гэта інструмент для мыслення. Больш за 3 дзесяцігоддзі спатрэбілася даследнікам, каб высветліць, што мінімальная колькасць хадоў, неабходная для складання кубіка, 20. Увогуле ж існуе больш за 43 квінтыльёны магчымых камбінацыяў. Хтосьці за ўсё жыццё не здолеў яго сабраць ані разу. А, напрыклад, сусветны чэмпіён Макс Парк збірае кубік усяго за 3,13 секунды. Рэкорд Беларусі летась усталяваў Платон Дранчук. Ён сабраў кубік Рубіка за 5,98 секунды. Але людзям ёсць да чаго імкнуцца. Пакуль што хутчэй за ўсіх кубік збіраюцца робаты, менш чым за секунду. Кубік мае такую ж сілу і можа дасягаць таго ж узроўню, што і 50 гадоў таму. Спадзяюся, гэта працягнецца і на наступныя 50 гадоў. Што яшчэ можа адбыцца ў наступныя 50 гадоў, даведаемся праз тыдзень у навінах з будучыні. З вамі была Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага. Да сустрэчы!